Паводле адной з версій, купалі тут святкавалі, ці што. Трэба быць асцярожным і уважлівым. Мы амаль прыйшлі. Так, сябры, зараз я знаходжуся у знаёмым, спадзяюся вам, месцы пад Кандалакшай. І зараз я паспрабую ажыццявіць другую спробу забрацца на вяршыню гары Валасяной і паглядзець адтуль на заліў. Ні ў якім разе не прапускаем уваход. Вось ён. Прыхіляемся. Опа! Все. Мы на маршруце. Не паспелі мы прайсці 500 метраў, як пачаўся дождж. Невялікі такі, але гэтым разам я падрыхтаваўся лепей. Спадзяюся, ён ненадоўга. Мы пакуль працягнем. Тым разам шмат каго сустракалі па дарозе, і наперадзе і ззаду ішлі людзі. Таму прыходзілася спыняцца, каб здымаць у адноснай цішыні. У гэтым месцы я чакаў пабачыць нейкіх новых ягад, але ў пераважнай большасці сустракалася шыкша і невялікая колькасць чарніцы. Што датычыцца іншых ягад, то сезон альбо ўжо скончыўся, альбо яшчэ не распачаўся. Так, купалі тут святкавалі, ці што? Незразумела. Нарэшце дождж скончыўся, і пад сонечнымі променямі гэтае месца выглядае значна весялей. Так. Опа. А ось дзесьці там над Кандалакшай зараз дождж. І вельмі моцны. Але, на шчасце, вецер ідзе адтуль. І пакуль у нас ёсць магчымасць завяршыць сваю спробу паспяхова. Не паспеў я выключыць камеру, як наляцелі мошкі. Ці бачна вам альбо не. Вельмі шмат. І ось так от, мне здаецца, будзе лепш. І зручней. Насамрэч, гара Валасяная знаходзіцца не там і нават не там. Яна яшчэ далей. А тут бліжэй да Дубальдома невялічкае балота. Вон, паглядзіце. Трэба яго абысці. Так, поспех. Што яшчэ можна паказаць? Акрамя краявідаў. Прыгажосць з абодвух бакоў. Але уздымемся крыху вышэй і будзе яшчэ лепш. Так, сябры, што хачу дадаць. Насамрэч, гара Валасяная зусім не самая высокая ў Кандалакшы. Адразу за ёй гара сярэдняя, яна вышэй на 8 метраў. За ёй гара Жалезная, там ужо 574 метры, а за ёй паўночная, 590 метраў. І калі паглядзець крыху ў бок, ось туды, то там вялікі такі масіў, яшчэ адна гара, вяршыня пад назвай Лувеньскія тундры, 652 метра. А мы ідзем на 475.
Нечакана быў заўважаны запалярны чмель. Дзесьці там унізе застаўся дубль-дом, такі чырвоны, 2 возера, прыгожы такі заліў. А нам трэба ісці, ось за той вяршыняй будзе яшчэ адна. Недзе ў тым наваколлі ляжаць музычныя камяні. Калі ў вас выпадкова ёсць з сабой малаток, то паспрабуйце па іх пастукаць. Так, сябры, мы амаль прыйшлі. Зноўку набліжаюцца невялічкія хмаркі. Гэта не так страшна, мне здаецца. Але гэтага будзе дастаткова, каб папорціць здымкі усёй гэтай прыгажосці. Так, здаецца, ось там знаходзяцца яшчэ больш высокія вяршыні, пра якія я гаварыў. А самая высокая, я сапраўды кажучы не ведаю, дзесьці правее. Але давайце нарэшце дойдзем да вяршыні Валасяной і паглядзім, як усё выглядае адтуль. Ну і урэшце рэшт я гэта зрабіў. З другой спробы вельмі і вельмі паспяхова. Зараз не такі моцны вецер тут і дажджу няма зусім. І адкрываюцца такія віды. Лёха-лёха. І такія віды на белае мора. І вось такая прыгажосць адкрываецца перад намі. Ну, калі вы паспрабуеце самі сюды прыйсці, то верагодна пашчасціць і вам. Не паспеў скончыцца першы хайкінг, як пачаўся другі. Спрабуем падысці бліжэй да берага Белага мора. Дарога мусіць быць крыху даўжэй, чым да вяршыні Валасяной гары, але ў той жа час, мне здаецца, будзе значна лягчэй. Так, ну, пакуль гэта нагадвае шпацыр па звычайнай дарозе, якая ёсць на мапе. Калі хочацца скараціць шлях, то я ўпэўнены, што існуюць сцежкі на прасткі. Гэта не будзе лягчэй, але весялосць забяспечана. Вясна, здаецца, скончылася. Адкуль тут рушаі? А мы пакрысе выходзім да вады. Але гэта яшчэ не ўсё. Гэта мусіць быць ужо заліў, яго частка, але нам туды. Так, сябры, абсалютна дакладна, гэта ўжо частка мора. Тут ідзеш па лесе, пахне самім морам, раслінамі гэтымі марскімі. І там удалечыні відаць марскія прасторы. Інфармацыя. Аб чым? Лабірынты, альбо на мове памораў Вавілоны, сустракаюцца ў шматлікіх мясцінах паўночнай Еўропы. На Кольскім паўвостраве, акрамя Кандалакшы, яны былі знойдзены каля Умбы, Паноя і Варзіна. Так, трэба быць асцярожным і уважлівым. А не так, як я. Іду і здымаю. Так, нарэшце мы кудысьці выйшлі. Нехта там на лодцы ідзе.
А нам трэба на нейкі востраў. Кудысьці он туды далей. А можа быць і сюды. Тут такі пляжик. Калі ёсць жаданне, можна стаць з палаткай, пераначаваць. А там удалечыні горы за Кандалакшай. Мне здаецца, менавіта там траса кола праходзіць. А дзе сам лабірынт? Ну, зараз яго адшукаем. Ну, все верно. Тут нейкі ручай упадае адразу ў мора. Столькі камянёў. А ісці трэба наўпрост па сцежцы. Вось туды. Гэта нават востравам цяжка назваць, бо мора, мне здаецца, ось дасюль не даходзіць. Амаль увесь 3-кіламетровы шлях быў спускам. І не забывайцеся, што трэба вяртацца назад. Прыйдзецца ісці на ўздым. Нарэшце мы прыйшлі да каменнага лабірынта. Крыху незразумела, ці гэта сапраўдны лабірынт, які застаўся са старадаўніх часоў, альбо гэта штосьці новае, каб прывабіць турыстаў. Але ўсё роўна выглядае цікава, неяк загадкава нават. Я сустракаў шматлікія тэорыі аб нейкіх анамальных сувязях гэтых лабірынтаў з іншымі вымярэннямі, з царствам памерлых і гэтак далей. Эзатэрыкі любяць прыязджаць да такіх месцаў, хадзіць альбо ляжаць унутры іх, насычвацца энергетыкай. Я да ўсяго гэтага стаўлюся скептычна. Колькі не намагаўся выклікаць іншапланецян, яны так і не прыляцелі. Паводле адной з версій, гэты лабірынт прызначаўся для рыбнай лоўлі. Калі мора прыхадзіла, затаплівала, залівала вадой. Рыбу тут неяк прынаджвалі. А потым падчас адліву яна заставалася ў лабірынце і не магла выплыць. Яе збіралі. Але я не ведаю, паглядзіце, на якім узвышы знаходзіцца гэты лабірынт, і хіба даходзіць дасюды вада? Мне здаецца, што не. Таму менавіта гэты лабірынт, верагодна, не сапраўдны. Але ўсё роўна, мне здаецца, што некалі людзі карысталіся такім метадам. І тут можна пабачыць, 2000 да нашай эры. Ну, калі гэта сапраўды так, то добра. Вось такое атрымалася падарожжа. 2 хайкінга за один дзень. Адзін адразу за другім.